Вітаю вас, шановне спадарства. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейс Оладзісаў. У гэтым відэа я хочу зрабіць караценькі агляд на М4 Honey Badger вытворцы LSD Electronics, якую я скамплектаваў пад свой густ. Як вы бачыце, дзякуючы таму, што гэта М-серыя, то ў страйкбольных крамах можна набыць многа рознага тактычнага абважвання. Такім чынам я набыў металічнае цэўё, металічную планку Пікаціні, ось такую ручку з прыцэлам, каб яна была больш падобна на М16. І можна было вось так пераносіць як чамаданчык. Тактычную рукаять. І каб зручней было на вялікіх сцэнарных гульнях таскаць з сабой гэты макет, вось такі тактычны рамень двухкропкавы. Ён штатна замацоўваецца ў прыкладзе, ёсць дзірачка. І вось на цэўё замацаваў кронштейн і другім канцом замацоўваем рамень у кронштейн. Сам макет металічны, стальны. Прыклад у яго можа выдвигацца. Перазарадка тут на затвор. Ось тут ён знаходзіцца. І ось у такім тактычным, аўтэнтычным выглядзе я гуляю з гэтым тагерам як на звычайных гульнях, так і на вялікіх сцэнарных. Сам гэты макет я набыў яшчэ ў 2021 годзе, але вось інтэграваць электроніку рукі дайшлі толькі зараз. Але ты першы макет, іх усяго было два, ось гэта другі, а ў першы я інтэграваў электроніку ад Laserware. І адпаведнае відэо з распакоўкай і інтэграцыяй можна пабачыць яшчэ з тых часоў. Спасылку на тыя відэа я пакінуў у апісанні пад гэтым відэа. А так, калі караценька, то плата кіравання, акумулятор, дынамік, гнездо зарадкі знаходзяцца ў магазине. Замочак уключэння, лямпачка індыкацыі, перамыкач на курок, на перазарадку штатна ў корпусе. І вось на гэтым усе цікавасці скончыліся па гэтаму макету. Але як гэты макет з'яўляецца мадыфікацыяй, якую зрабілі менавіта для мяне, зараз я вам распавяду на прыкладзе звычайнага макета, чым ж яно адрозніваецца. Па-першае, я папрасіў, каб мне не рабілі дзірку вось пад кнопку перазарадкі, бо перазарадка існуе на затвор. Па-другое, вось у гэтым месцы ў іх знаходзіцца гнездо зарадкі. Я таксама прасіў гэту дзірачку не рабіць, бо, як вы бачыце, па гэтаму макету гнездо зарадкі я перанёс на магазин. Бо мне вельмі непрыемна, калі у меня рука вось тут цярэцца аб гэты замочак. А так, вось вы набываеце макет вось у такім выглядзе. На яго штатна ідуць механічныя прылады прыцэльвання, але калі яны вам незручныя ў карыстанні, то самая простая мадыфікацыя іх зняць і усталяваць каліматарны прыцэл. Ось у такім выглядзе для пракату таксама і зручна, і аўтэнтычна выглядае. І у іх прайзашла аптымізацыя. Цэўё і вось гэтую планку Пікаціні яны пячатаюць на 3D-прынтары, то есть яны пластыкавыя, але калі вельмі захацець, то іх можна замяніць на металічныя. Так, збольшага на гэтым у мяне ўсё. Калі у вас з'явіліся якія-небудзь пытанні, то іх можна задаць у каментарах пад гэтым відэа. А так, вялікі дзякуй за ўвагу, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на мой канал і да новых сустрэч. Пакуль!